Спадару Кабоска, заўтра тут у Страсбуры былы палітвязень і журналіст Анджэй Пачобут выступіць з галоўнай трыбуны пленарнай сесіі. Якія пачуцці выклікае ў вас гэты момант? І што вы плануеце сказаць яму асабіста? Po pierwsze, zawsze się cieszę, kiedy mamy do czynienia ze sprawą białoruską w parlamencie. Па-першае, я заўсёды задаволены, калі беларуская тэма гучыць у еўрапарламенце. Я б сказаў, што польскія дэпутаты, нягледзячы на розныя палітычныя погляды, а таксама дэпутаты з краінаў Балтыі і скандынаўскіх краінаў, гэта тая сіла, тыя людзі, якія клапоцяцца пра тое, каб тэма барацьбы за свабоду і дэмакраты ў Беларусі не знікла з поля зроку еўрапарламенту, каб Еўропа, кажучы коротка, не забывалася пра тое, што адбываецца. Постаць Анджэя Пачобота тут мае абсалютна сімвалічнае значэнне. Я ганаруся тым, што летась, нягледзячы на ўсе палітычныя рознагалоссі, удалося дамагчыся таго, каб Анджэй Пачобут апынуўся сярод лаўрэатаў прэміі Сахарова. Яго заўважылі, яго барацьбу і яго гераізм заўважыў Еўрапарламент. Але, напэўна, калі мы прысуджалі гэтую прэмію, то яшчэ не да канца верылі, што ўбачым Анджэя Пачобута на волі і што ўбачым яго тут, у Страсбуры, падчас сесіі. Andrzeja Poczobuta i wolnego i zobaczymy go tutaj, w Strasburgu, w czasie sesji, więc to jest na pytanie... Таму мой кароткі адказ такі. Гэта пачуццё шчасця, задавальнення, чагосьці на мяжы цуду. Але перш за ўсё, гэта пачуццё таго, што перад намі чалавек, які ўсёй сваёй гісторыі паказвае, барацьба за свабоду ў 21 стагоддзі ў Еўропе мае сэнс. Больш за тое, яна неабходная, і я ў гэтым перакананы. Урэшце, прывядзе да сваёй мэты, да стварэння сапраўднай дэмакратыі ў Беларусі. Jestem przekonany, doprowadzi do właściwego końca, czyli osiągnięcia prawdziwej demokracji, stworzenia prawdziwej demokracji na Białorusi. Давайте будем шчырымі. Анджэй Пачобут выйшаў на свабоду не дзякуючы змякчэнню палітыкі Лукашэнкі і не таму, што Лукашенка раптам стаў дэмакратам. Пачобут выйшаў на свабоду ў выніку торгу паміж Дональдам Трампам і беларускім дыктатарам. Лукашэнку патрэбныя запчасткі для ягонага Боінга, і ён хоча дамагчыся зняцця санкцыяў з Беларусь-Калію. Палітвязняў фактычна ператвараюць у разменную манету ў гэтым торгу. Ці згодныя вы з гэтым, ці не і чаму? Można powiedzieć, że to jest trochę takie czarno-białe spojrzenie, nie do końca moim zdaniem zgodne z prawdą, to znaczy... Можна сказаць, што гэта крыху занадта чорна-белы погляд на сітуацыю, які, на мой погляд, не зусім адпавядае рэчаіснасці. У мяне няма ўражання, што Злучаныя Штаты Дональда Трампа гандлююць людзьмі або абменьваюць людзей на нейкія паслугі. Амерыканская адміністрацыя прыняла рашэнне паспрабаваць дамагчыся вызвалення хаця б часткі палітычных зняволеных у Беларусі, і цяжка яе за гэта папракаць. Але з другога боку, у нас няма ніякіх ілюзіяў, і наша думка пра Лукашэнку не змяняецца. Мы бачым, што ён крывавы дыктатар, які прысвоіў сабе права быць прэзідэнтам Беларусі. Мы вельмі добра ведаем, з кім маем справу, і таму не мяняем сваёй пазіцыі. Дарэчы, пра гэта будзе сказана і ў наступнай рэзалюцыі Еўрапарламенту, якую, спадзяюся, мы прымем ужо на гэтым тыдні. Еўропа не павінна лічыць, што ў Беларусі адбыліся нейкія кардынальныя пазітыўныя змены. Так, частка палітычных зняволеных была вызваленая, у тым ліку Анджэй Пачобут, і гэта нас вельмі радуе. Але з другога боку, Лукашенка па-ранейшаму трымае людзей у зняволенні або нядаўна пасадзіў за краты новых людзей, новых палітычных зняволеных. Таму мы не можам гаварыць пра нейкія змены ў тым, як функцыянуе рэжым у Менску. Тым не менш, пасля вызвалення Анджэя Пачобута і яшчэ больш як 400 палітычных зняволеных, у некаторых з'явілася думка, ці можна сёння разлічваць хаця б на нейкі абмежаваны дыялог з афіцыйным Менскам. Ці гэта толькі ілюзія? Łukaszenka od lat prowadzi z nami gry. Prowadzi gry z Zachodem. Widziałem ledwie kilka godzin temu, że Łukaszenka nagle... Лукашенка ўжо шмат гадоў вядзе з намі гульню, вядзе гульню з Захадам. Літаральна некалькі гадзін таму я ўбачыў паведамленні, што Лукашенка раптам вырашыў папрасіць прабачэння ў прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага за свае абразлівыя словы, сказаныя нядаўна. Мы ведаем і бачым, што гэта менавіта гульня. Гэта не нейкае сталенне і не прыход да новага разумення рэчаў з боку Лукашэнкі. Не, ён быў і застаецца дыктатарам. Ён проста не ўяўляе, і гэта, напэўна, увогуле выходзіць за межы яго разумення, што Беларусь магла б стаць цалкам дэмакратычнай краінай і функцыянаваць так, як іншыя еўрапейскія дзяржавы.
Мы павінны змагацца за тое, каб такая змена адбылася. Мне не здаецца гэта магчымым. Я ў гэта не веру і таксама не бачу падтрымкі такой ідэі і ў Еўрапарламенце. Каб Еўропа раптам пачала нейкія перамовы з Лукашэнкам. Каб мы маглі хаця б марыць пра гэта, ён павінен зрабіць вельмі простую рэч. Ён павінен вызваліць людзей, якіх незаконна пасадзіў за краты па абсурдных абвінавачаннях. І перастаць кідаць у турбы новых людзей толькі таму, што яму не падабаюцца іхныя погляды. Гэта абсалютна базавая ўмова. Сёння яе цяжка нават уявіць, але пакуль яна не будзе выкананая, я не падтрымаю ідэі, што мы павінны раптам пачаць нейкія перамовы з Лукашэнкам або пайсці на змякчэнне санкцыяў, якія Еўропа супраць яго ўвяла. Czy doprowadzić do rozluźnienia sankcji, które my, Europa, nałożyliśmy. І маё апошняе пытанне, як бы ні стараліся беларускія ўлады, ім не ўдалося зламаць Анджэя Пачобута. Ён правёў у беларускай турме больш за 5 гадоў, але ні разу не прасіў аб памілаванні і не прызнаў сваёй віны. Як вы асабіста ўспрымаеце такую мужнасць і сілу характару гэтага чалавека? To jest dla mnie, prawdę mówiąc, coś nie do wyobrażenia. Chciałbym powiedzieć, Шчыра кажучы, для мяне гэта нешта такое, што цяжка ўявіць. Я звычайны еўрапеец, звычайны грамадзянін. І нам сёння цяжка нават у Польшчы, краіне, якая прайшла праз больш як 40 гадоў камунізму, уявіць сабе такі маштаб гераізму, такую стойкасць перад пагрозамі. А гэта ж была пагроза не толькі яго здароўю. Мы ведаем, наколькі цяжка сам Анджэй Пачобут пераносіў пераслед і здзекі, якія зазнаваў у зняволенні, але гэта была і пагроза ягонаму жыццю. Ale to było zagrożenie jego życia. Więc w takim momencie człowiek... Таму чалавек, чыё жыццё знаходзіцца пад пагрозай, але які застаецца настолькі цвёрдым, нязломным і рашучым, выклікае велізарную павагу. Больш за тое, калі ён выйшаў на свабоду, калі цяпер знаходзіцца ў Польшчы і на гэтым тыдні гасцюе ў Еўрапарламенце, ён па-ранейшаму паўдарае, што хоча вярнуцца ў Беларусь і працягваць сваю барацьбу. Для мяне гэта, па-першае, нешта вартае вялікага захаплення, а па-другое, як я ўжо казаў, тое, што знаходзіцца па-за межамі майго ўяўлення. Менавіта таму ён такая незвычайная постаць, і менавіта таму ён павінен быць прыкладам як для нас, крыху старэйшых, так і для маладых людзей, якія хочуць і будуць працягваць барацьбу за свабодную Беларусь. Dziękuję bardzo. Сегодня z nami był namiestnik kierownika delegacji po сувязях z Białorusią Europejskiego Parlamentu Michał Kaboska. Алексеевич Белсад, Страсбург, Франция.